магілёе затрыманы чацёра падлеткаў, якія ў мінулую суботу абілі фарбы памятны знак яўрэем ахвярам нацызму. Помнік устансноўлены на перакрыжыванні вуліц Першамайскай і лазарэнкі. затрыманы навучэнцы мясцовых каледжаў. Па словах праваахоўнікаў хлопцы маюць цікаўнасць да крайніх правых ідэй. Аднаго з удзельнікаў учынку раней працягвалі да адміністрацыйнай адказнасці. Па По папярэдніх звестках да с свой акцыі палеткі рыхтаваліся на працягу месяцу. Па факту злачынства завезена крымінальная справа, следства працягваецца супрацоўнікі службы 101 у чарговы раз вяртаюць увагу на выкананне простых правілаў і мер пажарнай бяспекі. За мінулыя суткі ў вобласці на пажарах загінулі тры чалавекі. Убых выгарэў двухкватэрны дом. Гаспадары адной кватэры самастойна выйшлі на вуліцу. Пачас ліквідацыі пажару ў другой кватэры вартавальнікі знайлі цела 66гадовага гаспадара. Прачына ўзгарання высвятляецца. А вось у бабруску шпіталізавалі 55гадовую жанчыну з апёкамі 90 процент цела. Як паведамалі ў службе 101, дашкава барручанкі праснулася ад паху гару. Убачыла, што на маце гарыць адзення вырыла на яе вядро вады і выклікала хуткую дапамогу. Жанчына памерла ў рэанімацыі. Праверку праводзіць бабрузкі міжённы аддзел следшага камітэта. Брускім раёне пажар адбыўся ў прыватным жылым доме. У адным з спакояў выратавальнікі знашлі цела 90-гадовай гаспадыні. Спецыялісты мяркуюць, што дом мог загарэцца за парушэнне правілуў эксплуатацыі пешкі.